Хвала Христу! В ефірі телепередача «Радость Евангелия» і з вами я, ксьонц Роман Войцехович, вікар парафії Узвіжання Святого Крижа у Лідзі. Поважаємо, брати і сестри, послухайте уважливо Боже Слово, призначене на другую неділю Великого посту. Читання Святого Евангелия поводле Матвія. У той час узяв Єзус Петра, Якуба і Яна, брата Ягонага, і повёв їх одних на высокую гору, и переменился перед ими, а обличие ягоное зазяло, як сонце, и одение ягоное стало белое, як святло. И вось з'явилися им Моисей и Илля, и размовляли з им. Петр сказав у отказ Єзусу: «Пане, добра нам тут быть. Коли хочеш, я зроблю тут три шатри, один для тебе, один для Моисея и один для Іллі». Коли он еще казав, светлое в облако огорнуло их, и вось голос з в облака сказав: «Гэта сын мой умилованный, якого я уподобав. Яго слухайте». Почувши гэта, вучні упали ніцма и вельми спалохаліся, а Єзус подышов, докрануся до их и сказав: «Устаньте и не бойтеся». Коли яны узняли свои вочы, нікого не убачили, акрамя одного Єзуса. И коли сыходили с горы, Иисус загадал им, кажучи: «Никому не кажите про гэтае бачанне, покуль Сын Человечий не воскресне из мертвых». Гэта слово Пана. Поважаны браты и сестры, то, что Богу небыяковы лёс человека, можно переконаться уже на первых сторонках Святого Писания. Спочатку Створитель кличет человека с небытия до існавання. Передає йому свой подвиг життя, укладывая у человека свой образ и подобенство, ставить головным и пануючим сярод усяго створення. И не глядячи на тое, что человек здійснив першародный грех, усе гэтыя якості надалей застаются у его натуры. Одинное, чего человек стал позбавленный, что почало его одрознивать после здійснення першародного греху, гэта его послабленная человечая натура, схильная до злога. И она до греховного упадку не была такой. И вот поглядите, Бог у черговый раз выходит до человека, заключаючи с им заповед, даючи ему обяцанні, якія мають на мете допомогти человеку не сгубить усе тое, что уклав у его натуру Бог. Імкнецца до добра. Одновление у себе Божьего в образу, який праз грех дзесьці стирается. Относины с милосердностью до ближних – это все Бог жадая обновить у послабленной натуры человека, коли заключая с им заповед. А у свою чергу заповед важны настолько, накольки два баки, якія его заключают, застаются верные этому заповеду. Бог застаецца заўсёды верны сваім абяцанням. Чалавек, на жаль, не. І калі гэтай вернасці з боку чалавека не хапала, запавет пераставаў быць актуальным, і Бог заключаў з чалавекам наступны запавет. Сёння мы становімся сведкамі такога запавету, аб якім апавядае першае чытанне з кнігі «Быцця». Умова, якую ставіць перад Абрахамам Бог, з'яўляецца наступная. Выйсці со своей родной земли, с дому айца, у землю, якую покажа Бог. Обяцанням гэтага заповеду будзе асаблівае Божае благословение, яким будуць благословлены усе племёны земли. И сапраўды, калі уважліва прыгледзімся, Абрахам атрымовае годныя обяцанні, якія сягаюць вельмі далёкіх месіянскіх горизонтаў. Вельми важной у гэтым Божым обяцанні стала вера Абрахама, бо дзякуючы ёй Абрахам прыняў прапанову Бога, які пажадаў заключыць чарговы запавет і праз гэтую веру аказаў Богу паслухмянасць. Больш за тое, праз веру сам Абрахам, так і яго патомства атрымалі шчодрае Божае благаславленне, якое памножылася ў будучыні, калі Бог заключая новый и вечный заповед с человеком. И так само изменяется имя. После заключения заповеду Бог называет его не Абрам, але Абрагам.
И у святле гэтага мы з вами становимся сведкамі перамянення Христа на гары Табор, аб якім распавядае сённяшняе Евангелие. Нам добра вядомыя словы з паслання апостола Якуба: «Вера без учынкаў мёртвая». Сёння апостол Павел паказвае другі бок гэтай праўды, а менавіта тое, што Бог нас кліча да веры не дзякуючы нашым учынкам, але паводле ўласнай пастановы і ласкі, якая аб'явілася ў Ісусе Хрысце. Іншымі словамі, ніхто з нас не здольны, дзякуючы толькі ўласным намаганням і учынкам, атрымаць збаўленне. Але ласку збаўлення нам адкрыў Божы Сын, які знішчыў смерць і асвятліў жыццё і несмяротнасць Евангелем. Такая праўда, якім бы добрым чалавек не быў, колькі б не імкнуўся зрабіць добра для іншых, сам заслужыць збаўленне, сам сябе збавіць ніколі не быў бы ў стане. Ды і ў нашым жыцці здараецца столькі розных сітуацый і выпрабаванняў, што становіцца цяжка захаваць духоўную раўнавагу і дабрыню, як у дачыненні да сябе, так і да іншага чалавека. І менавіта таму, ведаючы, што ў будучыні прыйдзецца перажываць, Ісус адкрывае перад сваімі вучнямі таямніцу сваёй боскасці. Так што аблічча ягонае зазяла як сонца, і адзенне ягона стала белае, як святло. Пётр, Якуб і Ян, убачыўшы перамяненне Ісуса, адразу імкнуцца пабудаваць шатры, сведчаць аб гэтым словы Пятра: «Калі хочаш, я зраблю тут тры шатры. Адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». Напэўна, праз гэта яны імкнуліся прыняць актыўны ўдзел у гэтай незвычайнай падзеі. Апостолы вучаць, што адказам на Божы заклік павінна стаць мая актыўнасць, якая вядзе да перамянення майго сэрца, маіх адносінаў і маіх далейшых учынкаў. Як апостолы не засталіся абыякавымі да перамяненнага Хрыста, так і я не павінен быць абыякавы да Хрыста, які перамяняецца ўва мне. Фіналам сцэны перамянення у нейкім сэнсе пячаткай гэтай незвычайнай падзеі становяцца словы айца, які сведчыць пра свайго сына ў прысутнасці яшчэ дзвюх асобаў: Майсея і Іллі. «Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў. Яго слухайце». Умілаваная літургія другой нядзелі Вялікага посту запрашае кожнага з нас далучыцца да апосталаў, каб стаць сведкам перамянення і адкрыць у сабе цноту паслухмянасці і вернасці Божым абяцанням, якія мы маем у Ісусе Хрысце. Быць верным Ісусу і Яго слухаць – нашае заданне. Гэта дапаможа нам у цяжкія хвіліны застацца верным вучнем Ісуса, нягледзячы на ўсе нашыя слабасці і недасканаласці. Калі мы даверымся Божай ласцы, як вучыць гэтаму апостол Павел, і так, як Пётр, будзем імкнуцца рабіць шатры, гэта значыць, не будзем абыякавымі, а наадварот, духоўна актыўнымі, то, напэўна, станем сведкамі перамянення Хрыстовага і ўласнага. Дякую за увагу. Хвала Христу.